Прывітанне сябры са студыі Еўрарадыё, зноў працуе Марыся Вайтовіч. Сёння гаворым пра тое, як у Беларусі змяняюцца царква і выхаванне дзяцей. РПЦ замацоўвае прыналежнасць беларускай праваслаўнай царквы да маскоўскага патрыархату, а аздараўленчыя лагеры для школьнікаў паводле дакументаў, апублікаваных Белполу, ўсё больш нагадваюць вайсковыя зборы. Чаму гэтыя працэсы адбываюцца адначасова і што яны кажуць пра Беларусь, якую будуе рэжым? Пра гэта і не толькі гаворым з тэалагіняй і праваабаронцай Натальяй Васілевіч. Вітаю вас, Наталья. Вітаю ўсіх. Заклікаю вас быць актыўнымі, пакідаць каментары і пытанні пад нашым стрымам. Памятайце пра сваю бяспеку, калі вы адчуваеце, што для вас гэта небяспечна, гэтага не рабіце лепей. Але пачнем мы нашу размову з такой сумнай нагоды. 19 ліпеня ў шпіталі памерла пісьменніца і вельмі вядомая грамадская беларуская дзеячка Святлана Курц, наша былая калега. У шмат якім людзям сёння балюча, усе сацыяльныя сеткі запоўнены нейкімі вельмі цёплымі, добрымі ўспамінамі пра Свету. Света была вельмі светлым чалавекам, акрамя таго, што яна выбітная пісьменніца, яна атрымлівала там вельмі добрыя там і водгукі. Я не ведаю, проста творчасць Святланы немагчыма не любіць. Яна яшчэ і была вельмі шчырым, таленавітым, вельмі таким моцным энергетычным чалавекам, які заўсёды змагаўся за сваё жыццё. Я сёння раніцай пераглядала яе эфіры, можаце таксама паглядзець, каму хочацца дакрануцца, узгадаць Святлану, адчуць, што мы разам сёння з гэтым болем, напэўна, у сэрцы. Паглядзець праграму «Ідэя X», у якой госці была гаспадарня Святлана. Там вельмі шмат такіх гучыць думак, такіх чалавека, які ведаў пра сваю хваробу ўжо, мне здаецца, спрабаваў данесці да людзей, як трэба любіць сваё жыццё, як паказаць прыклад гэтага, так? І я ад імя ўсёй нашай рэдакцыі Еўрарадыё выказваю спачуванне ўсім, хто сёння перажывае гэты боль. У мяне такое пытанне да вас, Наталья. Як вернікам і проста грамадству перажыць страту чалавека, які ў такі моцны ўплыў на іншых? Мне цяжка адказаць на гэтае пытанне насамрэч, таму што у кожнай супольнасці, у кожнага чалавека свае спосабы перажываць гора, сумаваць, смуткаваць па чалавеку. Святлана была госцей нядаўна, зусім нядаўна, яна сустракалася з прыходам віленскім беларускім. Мая цёця арганізоўвала нам гэтую сустрэчу, і яна вельмі сябравала са Святланай апошнім часам, і для яе таксама быў вельмі вялікі удар учора. Я ёй паведаміла, прачытаў у соцсетках пра тое, што Святлана адышла ад нас, і не верылася ў гэта. І насамрэч да сённяшняга дня мне цяжка ў гэта паверыць усё. Але безумоўна Святлана ведала пра тое, што магчыма такое адбудзецца, яна рыхтавалася да свайго сыходу і пакідала як мага больш святла пакінуць нам, тым, які застаюцца. Таксама мы не ведаем, наколькі як доўга мы застаемся тут на гэтай зямлі, у гэтым свеце, але яна сапраўды ейна імя, нават імя Святлана, святло, яно такое ў нейкім сэнсе вельмі пасавала ёй і пра сваю творчасць. І проста я памятаю, яна таксама дапамагала вельмі шмат людзям, дзякуючы ёй некаторыя зборы байсол былі закрытыя, людзі дапамагалі адзін адному, адна адной. І таму для мяне ейныя кнігі, і нават не толькі кнігі, мне падабалася проста як чалавек, не толькі як творца. І ейны ўплыў быў не толькі праз ейныя кнігі, праз нейкія сюжэты, праз нейкія развагі, праз лёс чалавечы, які яна апісвала ў сваіх апавяданнях. Але таксама і ейны лёс, яна сапраўды як нейкая такая гераіня літаратурная, так? Яна больш, чым проста чалавек. Ейны лёс, ён і трагічны,
трагічны, але адначасова ён дае надзею. І ён дае надзею на тое, што чалавек, у якіх бы умовах ён не знаходзіўся, гэта і умовы выгнання, і умовы забароны, і рызыкі пераследу, і таксама страшэнная хвароба, якая напаткала яе, і у гэтым всім жыцці она ўсё роўна заставалася ў гэтай сіле, у гэтай праўдзе, она стаяла, максімальна трымалася сваёй пазіцыі і нават натхняла іншых людзей. Вось гэта вельмі цікава, вельмі істотна, вось гэтае натхненне іншых людзей таксама. Вось, таму я думаю, што мы все удзячныя за той дар, які у нас быў, што Святлана наша беларуская жанчына, што яна была сярод нас, і вось з гэтай удзячнасці я думаю, што магчыма неяк рухацца далей і жыць далей, і вось гэту удзячнасць у сэрцы да яе трымаць. Ці можа смерць чалавека стаць не толькі нагодай для смутку, але і часам пераасэнсавання яго жыцця, можа служэння, калі гэта веруючы чалавек, і таго, што ён пакінуў пасля сябе? Ну, безумоўна, смерць, яна як бы ставіць кропку ў пэўным сэнсе. Той же чалавек завершаны. Гэта нават ось у грэцкай мове альбо там у славянскіх мовах і в беларускай мове слово есть сканаць, да? Гэта як бы слово, якое звязана з канцом. Гэта ось гэтая кропка развіцця у гэтым жыцці таго, да якога ўзроўню мы маглі вырасці, мы можам вырасці, і якую спадчыну пасля сябе пакінуць. І я думаю, што безумоўна мы Святлана, яе імя ўпісанае ў гісторыю Беларусі, у гісторыю беларускай літаратуры. Я думаю, ейныя творы будуць перавыдавацца, і вось гэтая спадчына, якую яна нам пакінула, яна будзе мець важную ролю у беларускай культуры, у беларускай дэмакратычнай супольнасці, але не толькі. Яна будзе у падручніках, у анталогіях, не толькі яны кнігі будуць стаяць на паліцах нашых, але мы будзем вывучаць літаратуру пісьменніцу Святлану Курс у нашых школах аднойчы. І тое, што яна таксама пісьменніца, жанчына, вельмі часта жанчын мы не так забываем, у нас не вельмі шмат у нашым пантэоне беларускім жанчынам, але вось Святлана гэта адна з такіх прадстаўніц таксама і нейкага вось такога жаночага беларускага часткі, жаночай часткі беларускай душы. І я думаю, што мы будзем усе пераасэнсоўваць. Я думаю, многія сёння перачытваюць сваю перапіску са Святланай, нейкія пасты ў Фейсбуку, якія яна пісала, і проста пра яе думаюць вельмі цёпла. Ведаю, у беларускіх супольнасцях служацца сёння такія богаслужэнні за спашэнне душы Святланы. Яе вельмі многія любілі, і яна сапраўды для многіх у нашай супольнасці яна была адной з такіх вось зорачак вось гэтай промняў святла, які з намі застаецца, не гледзячы на тое, што цяпер яна не з намі вось так вот фізічна, у гэтым фізічным свеце, але ў духоўным свеце, у духоўнай Беларусі, увогуле ў духоўным свеце яна з намі, і яна, напэўна, стала мацней толькі вось з учорашняга дня, і да, яна як бы набыла новую нейкую форму жыцця, і мы вельмі спадзяемся калісьці з ёй пабачыцца вось у гэтым лепшым свеце. А што можна параіць вось самым блізкім ці падказаць самым блізкім людзям чалавека, які вось бачыце, што Святлана яна вельмі важная для людзей, нават тых, хто яе там моцна не ведаў, асабіста не ведаў, просто чытаў, сачыў за ёю у яе соцсетках, чытаў яе допісы. Вось, а што можна падказаць блізкім, як перажыць гэтую страту? Ну, як бы страту перажыць вельмі цяжка, страту вельмі блізкага дарагога чалавека перажыць вельмі цяжка, але я думаю, што у Святланы быў нейкі план, і яна, напэўна, размаўляла
пра свой сыход са сваімі роднымі і казала ім, што б ёй хацелася мець вот, як правесці ейнае пахаванне, ейнае развітанне з ёй, вот, што для яе важна, што важна пакінуць, як важна заставацца. Ўсё ж такі людзі, якія сыходзяць у выніку працяглай хваробы, цяжкай працяглай хваробы, яны, іх як бы блізкія, родныя, яны разумеючы ўжо прысутнасць смерці, яны стараюцца адзін аднаму дарыць больш любові і неяк вот будаваць новы нейкі тып стасункаў. Калі чалавек сыходзіць вось так нечакана, знянацку, нічога не паспеўшы падрыхтавацца, часам вось людзям, якія застаюцца, ім складаней гэта прыняць, і гэта шок нашмат большы. Тут гэты шок, ён расцягнуты ў часе, вельмі шмат болю ад гэтага, вельмі шмат надзеі застаецца на тое, што хацелася б перамагчы хваробу. І я думаю, ведаеце, насамрэч, вось мяне заўсёды, калі людзі сыходзяць ад нас за нейкай такой хваробы, за анкалагічных хваробаў, альбо там за хваробаў інфекцыйных, альбо нейкіх нават генетычных хваробаў, тое, што грошы цяпер, вот сусветныя грошы трацяцца на ракеты, на танки, на всякое такое ўзбраенне, якое каштуе шалёных грошай, а гэта ракета, она разбурае шпіталі, она разбурае, она забірае жыцці людзей, она знішчае інфраструктуру, энергетыку. Вось, і у гэтым сэнс гэтай зброі, што калісьці мне хацелася б, каб наш свет, наше чалавецтва, уся чалавечая супольнасць усё ж такі аддавала гэтыя грошы, фінансавала даследаванні, розныя эксперыменты, новыя лекі. Мы, як бы, узбраенне, яно развіваецца нейкімі такімі хуткасцямі невядомымі, да, мяняецца і спосаб вядзення вайны, а лекі застаюцца тыя самыя, якія былі ў 70-х гадах, у 80-х гадах. Мы вялікіх такіх прарываў не робім наперад. І гэта паказвае тое, што мы губляем людзей, мы губляем жыцці людзей, мы губляем здароўе, мы губляем развіццё нашай цывілізацыі. Вось, і трэба нам задумацца, што сапраўды важна, а што не важна ў нашым жыцці. Так. Вось. Я спадзяюся, адзін дзень усё ж такі до нас дойдзе вось гэтая тэма, што мы павінны ўсё ж такі арыентавацца на медыцыну, на адукацыю, на развіццё, на культуру, а не на ўзбраенне. Што калісьці мы ўсё ж такі... Я думаю, што Святлана шмат гэтага рабіла для таго, каб наш свет стаў больш гуманным, каб ён стаў больш блізкім да прыроды, каб сярод людзей было больш любові, і пра гэта яна хацела сваёй творчасці данесці. Дзякуй вялікі, вельмі слушныя словы. Я бачу, колькі людзей ўжо пішуць у каментарах і падтрымліваюць сям'ю Святланы, так, і ўзгадваюць яе творчасць. Дзякуй вам, людзі. Вельмі цяжка пераходзіць да іншых тэмаў. Яшчэ раз прыміце нашае спачуванне, мы перажываем гэтую страту разам з вамі. Тым не менш, пачнём з галоўнай навіны, якая вось адбылася не так недаўна, мы яе прачыталі. РПЦ ўнесла ў статут Беларускай праваслаўнай царквы змены, паводле якіх у афіцыйнай назве павінна быць пазначана прыналежнасць да маскоўскага патрыархату. Гэта проста юрыдычная фармальнасць ці важны палітычны сігнал, Наталья? Ну, гэта важны палітычны сігнал. Мы пра гэта пісалі яшчэ летась, калі ўжо тады у маскоўскім патрыархаце раптам у іх такая ўзнікла нейкі скепсіс з нагоды прыняцця новага статуту ў працэсе перарэгістрацыі Беларускай праваслаўнай царквы. Звярнулі ўвагу, што гэта прыналежнасць да маскоўскага патрыархату не пазначана дастаткова так вот на першай старонцы, скажем так, і гэта дае магчымасці нібыта у нейкай перспектыве самавызначацца і сваю ідэнтычнасць грунтаваць вакол менавіта беларускасці, вакол прыналежнасці да вось гэтай зямлі, да гэтага народу, як бы і аддзяляць ад маскоўскага патрыархату. Мы бачым, што гэты працэс, ён як бы ідзе,
шмат дзе у якіх у розных краінах, дзе толькі ёсць магчымасць пэўным чынам аддзяліцца ад маскоўскага патрыархату, усе часткі рускай праваслаўнай царквы адразу гэтай магчымасцю карыстаюцца. І маскоўскі патрыархат вельмі перажывае, што імперыя развальваецца, яны спрабуюць гэтую імперію зацэментаваць, там дысцыпліну ўвесці, трымаць усіх, звязаць па руках і нагах, каб ніхто не рыпнуўся, не дзёрнуўся і не выйшаў з гэтага маскоўскага патрыархату. Але, бачыце, у Канстантинопольскі патрыархат людзі самі рвуцца, пішуць лісты, падпісваюць нейкія адозвы, просяць патрыарха іх прыняць. Вось чаму ад маскоўскага патрыархату ніхто не хоча, каб прымалі, спрабуюць аддзяліцца. І маскоўскому патрыархату трэба задумацца, што яны самі па сабе гэта вельмі таксічная сувязь для любой царкоўнай структуры. І тое, што яны спрабуюць звязаць і нейкімі дадатковымі мерамі прывязаць да сябе розныя часткі РПЦ, ўсё-такі яны дзейнічаюць у першую чаргу гвалтоўна. І вось цяпер праз ціск, праз пагрозы, праз нейкія такія наступствы, якія маглі адбыцца супраць беларускай праваслаўнай царквы, ейнага кіраўніцтва, неяк атрымалася так, што сінод РПЦ прасунуў, так сказать, націснуў, каб гэтая назва была замацавана. Я не разумею, у чым сэнс, калі статут можна памяняць за некалькі дзён, прыняць новы статут, нам ніякага маскоўскага патрыархата не было, як яго не было і да таго. Вось, гэтыя змены, гэта касметычныя такія змены, але сімвалічныя. Яны, памятайце, што проста так мы вас не адпусцім, што мы вас будзем трымаць, вы можете там сабе што заўгодна вырашаць, але у сваіх інтарэсах мы вас не разглядаем як самастойную адзінку, мы вас не разглядаем як такую супольнасць самастойную, мы вас разглядаем як нейкі такі філіал РПЦ. Вось. І гэта насамрэч супрацьстаянне, оно вельмі цікавае, яно дапамагае нам зразумець вось гэтую дынаміку, што не так усё добра ў стасунках паміж РПЦ і БПЦ. І я думаю, што гэта ўсё ж такі у нейкім сэнсе нават і пазітыўны сігнал у тым плане, што Масква баіцца, што аднойчы беларуская праваслаўная царква стане цалкам незалежнай ад яе. Чаму гэта адбываецца менавіта цяпер? Што змянілася за апошні год у адносінах паміж Масквой і беларускай праваслаўнай царквой? За апошні год нічога не змянілася, гэта вось проста працэс перарэгістрацыі прайшоў, з'явілася навіна, хтосьці пабачыў, там же таксама ў Москве сядзяць типа нашай Ольгі Бондаравай, дарэчы, некуды знікла Ольга Бондарова, давно не чуваць. У Москве там ёсць таксама такія праваслаўныя актывісты, якія шукаюць, вышукваюць, дзе там нейкая нелаяльнасць праявілася, дзе там хто-то не тую песню праспяваў, дзе там што-то не тое запісалі. І вось такія актывісты у Москве раптам здзівіліся, што няма вось гэтага маскоўскага патрыархата, прапісанага вось так беларускі экзархат маскоўскага патрыархата ў статуце. І іх гэта напалохала, яны падумалі, нейкая там крыптанацыяналізм у Беларусі спее, трэба паставіць заслону, трэба максімальна скараціць магчымасці для таго, каб неякі не маглі рухацца, але як я кажу, што калі захоча беларускі экзархат, калі з'явіцца акно магчымасці, жаданне недастаткова, таму што мы ведаем, што жаданне ёсць. Жаданне да большай самастойнасці ёсць. І гэта праявілася яшчэ пры мітрапаліце Паўле Панамарове, калі быў праведзены сход духавенства, і было вырашана звярнуцца да маскоўскага патрыархату з прапановай даць большай самастойнасці, новы статус даць беларускай праваслаўнай царкве. І тады былі авацыі, усе святары, святарства беларускае падтрымала гэты рух да большай незалежнасці. І для Масквы это таксама зразумела, што унутры беларускай праваслаўнай царквы настроі такія ёсць, яны досыць моцныя. Вось да гэтага у мяне таксама ёсць рэпліка і пытанне.
мы можам такім чынам казаць, што Масква цяпер не проста ўплывае на беларускую царкву, але ўсё больш адкрыта замацоўвае, спрабуе замацаваць права вызначаць яе статус. А што гэта азначае для самой беларускай праваслаўнай царквы? Ці застаецца ў яе прастора для асобнай беларускай пазіцыі, асабліва ў пытаннях вайны, палітыкі, адносінаў да рэжыму Лукашэнкі? Ну, бачыце, мы таксама пісалі, недавно патрыярх Кірыл прыязджаў у Беларусь, так? І нават у прысутнасці патрыярха Кірыла тую малітву, якую ў Маскве з кожнага патрабуюць, у Беларусі не чыталі. Вайну пра перамогу Святой Русі, так званую малітву за перамогу Расіі ў вайне супраць Украіны. У Беларусі яе не чыталі нават у прысутнасці патрыярха Кірыла. Таму што у нас тут свае парядкі, мы будзем самі вызначаць, як мы што чытаем, якім чынам праводзім. І ніякі патрыярх нічога не зрабіў, ніякіх скандалаў я не чула, каб патрыярх спыніў службу, альбо там забараніў служэнне усіх клірыкаў брэсцкай епархіі, увесь сінод беларускай праваслаўнай царквы. Не. Вот яму паставілі мяжу такую, і ён з'еў, ён праглынуў гэта. І таму я думаю, што у беларускай праваслаўнай царкве таксама ведаюць. Вот на нейкія саступкі можна пайсці, таму што все роўна назва, ніхто не будзе ўжываць назву па сутнасці вось гэтая беларускі экзархат Маскоўскага патрыярхату. Не, усе будуць па-ранейшаму казаць беларуская праваслаўная царква, гэта ўжо такая завядзёнка, такая традыцыя, гэта такі спосаб самавызначэння беларускай праваслаўнай царквы. Таму хоча Масква, мы дадзім ей гэтую дэталь, яна ўсё роўна ні на што не ўплывае. Па сутнасці, хай будзе запісана ў гэтых статутных дакументаў, яны хай называюць нас хоць як, хоць гаршком, да? Вось, але мы будзем все роўна заставацца пры сваім, і на канфлікт наражон мы лезці асабліва не будзем, мы не будзем там ужо, калі ім так важна, хай там будзе запісана все, што завгодна, але такой ціхай сапай мы будзем все роўна прасоўваць сваё і як бы трымацца свайго. І насамрэч так яно і адбываецца. У мяне кароткае пытанне. Да, спрабуюць на розных узроўнях паўплываць. Але Беларусь не прыярытэтная зараз. Як бы ў геапалітычным сэнсе не прыярытэтная тэрыторыя. Маскоўскі патрыярхат развальваецца па ўсім свеце, па ўсіх вакол все краіны, якія вакол Расіі знаходзяцца, яны паступова так адвальваюцца ў той ж ці іншай ступені ад маскоўскага патрыярхату. Ён губляе свае пазіцыі ўсюды, таму а ў Беларусі, здаецца, нібыта нічога не адбываецца, нічога не губляецца, таму гэта все роўна не прыярытэт на сённяшні дзень. Дзякую, Алекі. Але тым не менш, вы кажаце так, можна сказаць, аптымістычна трошкі, да? Хай там называюцца як хочуць, мы ўсё роўна будзем рабіць, што робім так, што можам рабіць. Але ўсё ж такі ёсць людзі, якія псіхалагічна больш такія, успрымлівае так да такой інфармацыі, чуткі. РПЦ замацоўвае прыналежнасць беларускай праваслаўнай царквы да маскоўскага патрыярхату. І вось, напрыклад, ёсць такі веруючы чалавек, які ходзіць у царкву, носіць крыжык, так, вось там выконвае там нейкія там каноны, так жыве па традыцыях там нейкіх хрысціянскіх. І ён чуе гэтую навіну, і ён адчувае, ён памятае і разумее, што вось Масква вядзе вайну, там, і ў яго ёсць такія асацыяцыі. І яму раптам, яму не хочацца хадзіць у гэтую царкву больш. Вось можна нешта параіць гэтаму чалавеку? Вось, не можа ён проста вось жыў, вось хадзіў кожную нядзелю ў царкву, там, нешта вось такое. А тут нейкі блок, і ўсё, не хачу, вось нават вось на мяне назва ўплывае, напрыклад. Не хачу... побач стаяць. Не, я думаю, што гэта хутчэй за ўсё апошняй кропляй можа стаць, але прычынай наўрад ці можа стаць. Ведаеце, я ўспамінаю з гэтым маскоўскім патрыярхатам, у мяне такая гісторыя ёсць свая з жыцця. Я кожны раз, калі з мітынгі раней былі каля опернага тэатра, там у канцы 90-х, пачатку 2000-х, гэта быў такі асноўнае месца для дэмакратычных апазіцыйных мітынгаў. І я кожны раз потым з опернага тэатра ішла да Нямігі, і там на прыпынку чакала тралейбуса. І гэты прыпынак, ён быў каля Петрапаўскага сабора, і там на беларускай мове было такімі залатымі літарамі напісана «Маскоўскі патрыярхат». І я кожны раз, стаячы на гэтым прыпынку, думала, гэта маскоўскі патрыярхат. Ой, і так мне было непрыемна. Асабліва, ведаеце, натхнёны з чырвона-белым сцягам пасля мітынга едзеш. Вось, і
я казала, я ніколі ў гэтую царкву хадзіць не буду, мне было непрыемна, вот, і волей лёсу так атрымалася, што я аднойчы зайшла ўнутр, пазнаёмілася там з беларускамоўнымі вельмі цікавымі людзьмі, у мяне ўтварылася такая супольнасць, і мне ўжо было як бы по вялікім рахунку я як бы з гэтым маскоўскім патрыархатам як бы змірылася, і з гэтым можна было жыць, таму што тое, што я нашла ўнутры гэтай супольнасці, было нашмат больш важная, чым вось гэтая шыльдачка, якая вісела на звонку гэтай царквы. І ну, як бы вот по маім на шалях я ўзважыла і зразумела, што як бы вельмі важна для мяне вось гэтай супольнасці. У гэтай супольнасці я магу быць бліжэй да Бога, я магу пазнаваць Хрыста, я магу развівацца духоўна, і я магу культурна развівацца. І я тады вось зразумела, і я многім хочу про гэта сказаць, про тое, што ну, як бы цяпер вось такая умова, што ёсць такая шыльда вісіць, так? І калі унутры ёсць сапраўды штосьці для вас больш важнае, чым гэтая шыльда, то просто можна пра гэтую шыльду на сённяшні момант забыць. Самім просто не удзельнічаць у гэтых усіх дрэнных справах Рускай праваслаўнай царквы, як бы маліцца за мір, маліцца за Украіну, падаваць запіскі за кагосьці, вось за нейкіх знаёмых родных в Украіне, за мір маліцца, удзельнічаць у нейкіх такіх супольнасцях, размаўляць па-беларуску, як бы старацца вось неяк жыць у царкве па тых прынцыпах, які для цябе важны. Вось, а гэтая шыльда, яна, ну, як бы вельмі вялікай на сённяшні момант не зробіць як бы уплыву. І калі мы будзем хадзіць у царкву, і мы будзем ствараць гэтыя як бы такія выспачкі, такі архіпелаг вось у розных прыходах, вось людзі будуць збірацца, яны будуць разам маліцца, яны будуць разам нешта абмяркоўваць, яны будуць дапамагаць палітвязням. А у нас шмат такіх ёсць супольнасцяў праваслаўных, у тым ліку, якія дапамагаюць палітвязням, сем'ям палітвязняў, якія, ну, ўсё роўна нейкую такую партызанку сваю вядуць. І просто трымаць гэтае месца, каб гэтае месца просто не было захоплена нейкімі чужымі сіламі. Таму што гэтым чужым сілам ім выгадна выціснуць нас, беларускамоўных людзей, якія выступаюць за мір, якія выступаюць за справядлівасць, за праўду, выціснуць нас з гэтых супольнасцяў і здамінаваць там. Вось, таму пакуль ёсць, пакуль ніякага сумлення не трэба пераступаць праз вось гэтае сваё сумленне, калі ёсць добры святар, які не прапаведуе вось гэты весь жах нейкі, да? Калі ёсць святар, якога шмат любові, шмат разумення, шмат вось гэтага імкнення да праўды, то трэба згуртавацца вакол гэтых святароў, гуртавацца вакол гэтых супольнасцяў, падтрымліваць адзін аднаго, сустракацца, есці піцу разам, есці пасля службы і нешта там абмяркоўваць. І вот так мы павінны працягнуць гэты час, пакуль Беларусь у гэтых цёмных часах страшных знаходзіцца. Таму што нагадаю, што царкоўныя супольнасці на сённяшні дзень гэта адзіны легальны спосаб у Беларусі збірацца разам і нешта рабіць. Больш, акрамя царкоўных супольнасцяў, нічога не засталося, усе арганізацыі закрытыя, усе знішчаныя, нават вот крамы адзення такія розныя, да, вот нацыянальных тавараў яны пачынаюць знішчацца. Як бы вось гэтых кропак, дзе мы можам сабрацца, становіцца ўсё менш і менш. А мы давайце выкарыстоўваць прынцыпы кіно. Калі мы, вернікі, праваслаўныя, мы прыходзім у свае прыходы, і мы робім іх такімі, якімі мы хочам іх бачыць. І чым больш нас, тым лепей, ну, тым больш мы можам уплываць, тым больш мы можам стаць вось гэтай закладкай, якая потым у пэўны момант гэтае цеста уздыме, і яно спячэцца, і мы будзем есці гэтыя там пасхальныя булачкі і радавацца таму, што вось мы перажылі гэтыя цёмныя часы. А безумоўна, тых, хто знаходзіцца ў эміграцыі, у нас таксама ёсць спосаб жыць і спосаб. У нас ёсць альтэрнатыва. У Беларусі, на жаль, ніякай альтэрнатывы няма. Вот у нас ёсць альтэрнатыва. Ёсць альтэрнатыва і ў Вільні для праваслаўных, прыход Добравешчанскі, Канстантинопольскага патрыархату. У Варшаве ёсць прыход у польскай праваслаўнай царкве. Вот Павел Северынец
пісаў, быў на богослужэнні, якое гэты беларусы нашы арганізоўвалі ў гарадку на фестывалі тутака, так там было сотні чалавек прыйшлі на службу по-беларуску. Гэта значыць, што людзям гэта трэба, людзі шукаюць гэтага. Вось шукайце сабе, дзе службы служацца по-беларуску. Калі нават яны не служацца по-беларуску, шукайце там, дзе няма гэтых вот малітваў нейкіх незразумелых, дзе батюшка не гаворыць нічога пра... Вот у Свято-Елизаветинский монастырь не ходите. Вот это я вам могу сказать докладно. Все остальные храмы, яны не настолько зашквараныя, скажем, там заўсёды можна знайсці сабе месца, прастору для того, каб гэтую прастору трымаць. І я веру ў тое, што гэта трэба часам вось так такі будку пайсці, які націрае мазалі, вось, але з часам гэты мазоль як бы зацвярдзее, да, ён не будзе ўжо так націраць. І гэта незручна, гэта не ёмка, але калі няма іншага абутку, то даводзіцца ісці вот тым, які ёсць. Вось. Але царква не адзіная сфера, дзе ўсё больш выразна бачны ўплыў вялікай палітыкі. Падобныя працэсы адбываюцца і ў працы з дзецьмі. Я нагадаю, што у нас сёння ў гасцях Наталья Васілевіч, якая не толькі тэалагіня, але яшчэ і праваабаронца. Белпол апублікаваў дакументы Магілёўскага гарвыканкама, з якіх вынікае, што пад выглядам аздараўленчых лагераў для школьнікаў праводзяцца вучэбна-палявыя зборы. У дакументах згадваюцца страявая ваенна-тактычная падрыхтоўка, ваенная гісторыя, наведванне вайсковай часткі, вячэрняя праверка і адбой, дзе заканчваецца патрыятычнае выхаванне і пачынаецца ваенная падрыхтоўка дзяцей. Трэба адзначыць сапраўды Беларусі, нягледзячы на тое, што нават афіцыйны гімн «Мы, беларусы, мірныя людзі», паступова вось гэта мілітарызацыя школаў, навучання, яна адбываецца. І мы ведаем, што ў гэтым годзе ўпершыню 10класнікаў на зборы адпраўлялі, на вайсковыя зборы, так? Як абавязковая частка праграмы навучання, што ўсё больш ствараецца ў школах патрыятычных класаў, дзе дзяцей, і гэта заўсёды класы больш прэстыжныя, там лепшае навучанне таксама іншых прадметаў, да, але трэба з-за гэтага хадзіць на вось гэтыя вайсковыя зборы, падрыхтоўку і гэтак далей. Хацелася б, я кажу, што мне б хацелася жыць у свеце, дзе вось гэтага проста не існуе, да, ніякай вайны, ніякай вайсковай падрыхтоўкі не патрэбна, дзе дзеці могуць спяваць, маляваць, танчыць, займацца спортам і шахматамі, я не ведаю, і жыць вот такім мірным жыццём, дзе няма вось нават у галаве не існуе, што будзе нейкая вайна і да яе трэба рыхтавацца. Але, на жаль, мы не жывем у такім свеце і паступова запаланяецца. Прычым, ведаеце, хрысціянская візія, мы ж таксама рабілі розныя такія расследаванні, і розныя такія людзі, скажем, які нічога ў жыцці не ўмеюць. По-моему, нават у Магілёве быў гэты чалавек, забыла, як яго завуць, які рабіў, по-моему, он быў нават у гэтым кангрэсе дэмакратычных сілаў Юрія Воскресенскага. Вось, яны рабілі, ездзілі проста па школах і прапаноўвалі правесці заняткі па першай медыцынскай дапамозе, вот гэты тактычныя всякія там і всякія астатнія. І, безумоўна, гэта прапанова ёсць на рынку. Усё больш людзей, якія маюць там баявы досвед, напрыклад, альбо людзей, якія прыкідваюцца, нібы яны маюць гэты баявы досвед. Разуменне ёсць таксама настроіва ў грамадстве, што тэма вайны сёння, она у кожную хвіліну мы чуем. Это і сродкі масавай інфармацыі, і дроны лётаюць па Беларусі. То бок вайна ў Беларусі прысутнічае на сённяшні момант. Вось, таму вось гэты кантэкст і нараджае гэтую прапанову вось гэтай мілітарызацыі. І я не ведаю, як на яе адказваць, ці могуць бацькі сабе дазволіць не адпраўляць сваіх дзяцей на вось гэтыя вайсковую падрыхтоўку, на гэтыя вышкалы. Магчыма, некаторыя разважаюць так, што калі мы жывем у сітуацыі, калі ў рэгіёне такая напружанасць і, магчыма, вайна,
можа і неабходна дзецям быць падрыхтаванымі і уметь рабіць пэўныя рэчы, разумець, як працуе зброя, тому што ніхто не ведае, дзе гэты дзіцёнак апынецца праз 5-7 гадоў. І што гэты навыкі, якія сёння запатрабаваныя у сённяшнім свеце, на жаль, і мне б гэтага не хацелася, і я не ведаю, мне сваіх дзяцей няма, мне б не хацелася, калі б яны ў мяне былі, аддаваць іх у гэтай вайсковыя вышкалы. Ёсць іншыя рэчы неабходныя для дзяцей, для іх развіцця. Але так, безумоўна, рэлігію тут таксама прыплятаюць, таму што гэта патрыятычная тэма, патрыятычнае выхаванне, оно завязана на рэлігіі, на праваслаўі вельмі часта. Чаго тут здзіўляцца, калі РПЦ сябе зрабіла такой вайсковай царквой, царквой з вайсковым профілем, царквой арыентаванай на войска, на армію, на сілавыя структуры. Царква сябе ідэнтыфікуе, менавіта такая руская праваслаўная царква ідэнтыфікуе сябе гэтымі сілавымі структурамі. Гэта блізкія ёй элементы, папраўчыя установы, силовые структуры, любые иерархии, это тое, што блізка рускай праваслаўнай царкве, тое, з чым яна ўмее працаваць. Усё, дзе ёсць свабода, дзе чалавек сам выбірае, што яму рабіць, як яму жыць, там трэба для того, каб людзей прывесці ў царкву, каб зацікавіць рэлігійнай тэмай, трэба нейкія іншыя спосабы выкарыстоўваць, не проста індактрынацыя, а нешта такое прапанову духоўнага цікавага чагосьці рабіць. Для гэтага трэба крэатыўнасць, для гэтага трэба іншы вайб. Зараз такі вайб, які звязаны з гэтай мілітарызацыяй, і вельмі цяжка з гэтым можна штосьці зрабіць. І наша дэмакратычная супольнасць, мы ж таксама не адстаем ад гэтага. У нас на сёння героі, гэта в першую чаргу вайсковыя, гэта цяпер ужо полк Каліноўскага не існуе як такі, але вы паглядзіце, калі Мікіта Мелказёраў рабіў свае перадачы, гэтай размовы, колькі збіралі праглядаў размовы са светскімі людзьмі, з нейкімі пісьменнікамі, творцамі, спартоўцамі, эканамістамі і так далей, а колькі збіралі праглядаў вайсковых, нашмат больш. Таму у нас у дэмакратычнай супольнасці таксама ёсць запатрабаванне, і гаворка ідзе пра тое, пра стварэнне нацыянальнай арміі, пра вышкалы, пра нейкія трэнінгі, пра збор сродкаў на дроны, на машыны і так далей. Гэта ва ўсім грамадстве гэтая тэма прысутнічае аднолькава, скажем так, напружана. Наталя, дзякуй. У нас засталося вельмі мала часу, але у мяне ёсць яшчэ пару пытанняў. Чаму, на вашу думку, гэтыя зборы называюць аздараўленчымі лагерамі, так? Гэта спроба схаваць сапраўдны змест праграмы, ці сама сістэма ўжо не бачыць у гэтым супярэчнасці? У нас, мы ведаем, што ў Беларусі ўсё называецца іншымі словамі, чым яно ёсць на самой справе. Это ўжо проста насамрэч звычка гэта гульні са словамі. Мір — гэта вайна, з антыутопій. Аздараўленне — гэта падрыхтоўка да вайны і гэтак далей. Таму мяркуецца, відавочна, што напэўна, што там ёсць нейкая і праграма, не ведаю, можа нешта там, нейкія медагляды праходзяць, магчыма, там нейкая ёсць санаторная частка ў гэтых лагерях, я не ведаю. Тут цяжка казаць, тут трэба глядзець канкрэтныя лагеры, але па сутнасці у нас цяпер аздараўленне — гэта бегаць у лесе, гэта ўжо аздараўленне. Я памятаю, ведаеце, мне... Бегаць у лесе — гэта файна. Лепей бегалі б у лесе, слухайце, гэта файна, але я памятаю, што ў дзяцінстве у мяне быў такі досвед, мяне неяк выпадкова бацькі адправілі ў летнік, і гэта быў летнік Марата Казея, па-мойму, называўся, і для мяне гэта быў досвед, но ўсё жыццё я зразумела, што войска гэта не для мяне, таму што, напрыклад, нас там прымушалі падмятаць лес ад шышак. Вы разумееце, сосны стаяць, шышкі падаюць, а трэба было падмесці раніцай, 20 хвілін у нас было падмятанне гэтага леса. Дзяжурства. І гэта было столькі розных правілаў і тупых такіх заняткаў, якія трэба было рабіць, таму што дысцыпліна.
Вось я тады і в основном былі дзеці вайскоўцаў, я тады на сабе адчула вось гэты маразм беларускай арміі, так. Вось, але все былі задаволены, всем падабалася, ну, шишки падметаць, ну што дрэннага ад гэтага адбудзецца, падыхаеш зато свежым сасновым борам і асвяжыш свае лёгкія пасля гэтага горада, мегаполіса нашага сталічнага Менску. Таму, ну, як бы такое разуменне, здаецца, у Беларусі ёсць, просто калі дзіцёнак сядзіць у лесе, ён па факце аздраўляецца. Калі ён там купаецца дзесь у рэчцы ці там у возеры, ён аздраўляецца, яна аздраўляецца. Загараюць не ў гаджетах жа яны сядзяць. Вот зараз такая галоўная праблема ў бацькоў, што дзеці сядзяць у тэлефонах, у планшетах і ў прыстаўках розных відэагульнях. Вось, і таму просто дзяцей некуды вывесці, дзе не будзе відэагульняў, не будзе тэлефонаў, гэта ўжо як бы разглядаецца, пад якім соусам гэта ўжо робіцца, там не заўсёды важна для бацькоў. Галоўнае, каб дзеці былі пры справе, прыстроеныя, дзеці пад наглядам, штосьці там рабілі. Вось, у беларускіх летніках заўсёды гулялі ў зарніцы і бегалі, начавалі ў лесе, ставілі намёты. Вось, наколькі там ідэалогіі шмат, ну, цяжка зараз, не цяжка сказаць. Безумоўна, я думаю, што небяспека таго, што ідэалогіі шмат ёсць, але, ну, як бы, я б таксама не стала гэта так дэманізаваць адназначна. Ну, цяжка не дэманізаваць, калі мы бачым, што Білпол звяртае вось увагу і на тое, што школы павінны справаздачыцца пра стральбы, ціры, пнеўматычныя вінтоўкі, макеты аўтаматаў і супраць газа, ну, супраць газа, окей, ну, былі, так. Вось, ну, гэта вельмі бачна, што ваенная падрыхтоўка займае у беларускай школе сёння вельмі такое высокае месца і, ну, тым больш ідэалогія. Вось, ну, такая у нас сёння была размова. Я нагадаю, што мы размаўлялі з тэалагіняй і праваабаронцы Наталі Васілевіч пра тое, як Масква замацоўвае свой уплыў на беларускую праваслаўную царкву і як пад выглядам аздраўленчых лагераў школьнікаў у Беларусі уводзяць у ваенную сістэму. З вами была Марыся Вайтовіч. Заставайцеся на Еўрарадыё. Дзякуй, Наталя. Всего добрага, да пабачэння. Жыве Беларусь. Жыве вечна.